Пятрусь Броўка. Дарога салдата. Дарогай вайсковай, пуцінай цяжкою, прайшоў ён да хаты скрозь полымя бою. Заныла ад болю салдацкае сэрца, не выпала доля з каханай сустрэцца, ні звонкага саду, ні светлай хаціны, ні доўгачаканай бялявай дзяўчыны. А толькі вятры прымчаліся з плачам, на вуснах пакінуўшы попел гарачы. Пакляўся наш воін тады прад заранкай, што прыйдзе да хаты ён разам з каханкай. З той хвілі і днямі, і ночкаю цёмнай шукаў ён дзяўчыну за Бугам і Нёмнам, ішоў ён наперад са сцягам чырвоным. Брылі паланянкі з прыгнёту палону, і ў дні дажджавыя, і ў ночы завеі пытаў ён пакутніц, стаіўшы надзею: «Мо бачылі Настачку з вёскі Палессе, што шчочкі як ружы, што вочы як месяц?» Пакутніцы ціха шапталі журбою: «Ніводнай, ніводнай не знойдзеш такою». І шчыра казалі яму на дарогу: «Спяшайся, наш браце, гаруе іх многа». І сёння мы бачым, як мужнай хадою наш воін праходзіць за Віслай ракою. У месцы праклятым панурай хаты ён мусіць адпомсціць ім грозна, заўзята, за гора краіны, за вочы дзяўчыны. Адзіная сёння ў салдата размова, ён грукае ў сцены Берліна сурова і верыць не дарма свяціла заранка. Ён вызваліць хутка сваю паланянку.